Пахвалёны Езус Хрыстус і святы Юзаф, яго апякун на зямлі, а таксама ўсе анёлы, прысутныя ў небе. Вітаю цябе, узлюблены мой святы Юзэфе. Сёння я сустракаю цябе ў маленькай польскай мясцовасці пад назвай Чуліца. Захапленнем напаўняе мяне твая постаць на славутым ласкамі абразе, напісаным у 1868 годзе Тэодорам Стаховічам, які ўшаноўваецца у тутэйшым касцёле. На гэтым абразе я бачу цябе, святы Юзэфе, ва ўвесь рост, калі ты стаіш з дзіцяткам Езусам, якога трымаеш на сваіх руках. Святы Юзэфе, твая галава схіленая да твайго сына. Ты апрануты ў доўгую блакітную вопратку, карычневы плашч, накінуты на правае плячо, і сандалі. Твой шырокі твар акаймаваны сівой барадой, у цябе высокі лоб і сівыя валасы. Вакол тваёй галавы, святы Юзэфе, я бачу залаты круглы німб. Таксама гляджу на гэтым палатне, мой святы Юзэфе, на твайго сына Езуса Хрыста. Сваю левую ручку ён працягвае да твайго твару, а ў правай руцэ, якая апушчаная ніжэй галавы, малы Езус трымае каласы збожжа ды гронку вінаграду. Твой сын, о святы Юзэфе, ляжыць на снежна-белай пялёнцы на тваіх руках. Дадаткова, на гэтым цудадзейным абразе я заўважаю, святы Юзэфе, інтэр'ер тваёй сталярнай майстэрні, у якой знаходзіцца твой варштат і інструменты, якія ляжаць на тваім стале, а менавіта піла, вугольнік, гэбель і сякера. Святы Юзэфе, слуга Хрыста, маліся за нас.